У гэтым годзе радуніца прыпадае на 21 красавіка. Дзень памінання памерлых – адно з самых старажытных славянскіх святаў. Яно бярэ пачатак яшчэ ў язычніцкай традыцыі, звязанай з культам продкаў. Так, па адной з версій, у аснове назвы ляжыць слова «радасць». Аднак ёсць і меркаванне, што яно пайшло ад слова «род». Зараз у гэты дзень праваслаўныя хрысціяне моляцца ў храмах аб выратаванні душ сваіх родных і наведваюць могілкі, каб паведаміць памерлым блізкім об воскресенні Збавителя. Нельзя такое торжество большое устраивать, там нельзя наносить туда мусор, оставлять там какие-то вещи. Как такая традиция нестись куличи и яйца, церковь говорит, что мертвым это уже не нужно, это еда, а мертвым нужна наша с вами молитва. И вот желательно, конечно, на кладбище помолиться без этих лишних приношений, потому что и с точки зрения церкви это запрещено, но и с точки зрения уже какое-то отношение к тем людям, которые работают на кладбище, видно, наводить порядок им очень трудно после таких шумных больших посещений. Таксама замест пластикавых букетаў, якія шкодзяць прыродзе, лепш прынесці на могілкі жывыя кветкі.